Як улады грамяць дзіцячы фонд, сенсацыйная знаходка ў Віцебску, для чаго расейцы масава афармляюць беларускі дазвол на жыхарства, а Лукашенко зноў пагражае беларусам вайною. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, Владзіслаў Корсак у студыі, лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму Белсат онлайн. Сябры, будьце ўважлівыя за стырном, у тым ліку паспявайце сачыць за абочынамі. Толькі за апошнія двое сотняў на Гомельшчыне адбыліся 2 ДТЗ з удзелам дзікай жывёлы. Паводле ДАІ 30 сакавіка 27гадовая жанчына за стырном лады рухалася па трасе Р-31, а поўначы ў Мазырскім раёне пад колы выбег дзік. Пасля сутыкнення машына з'ехала ў кювет і перакулілася. Кіроўца і 44гадовы пасажыр шпіталізаваныя, дзік загінуў. Яшчэ адна аварыя адбылася напярэдадні ўвечары ў Гомельскім раёне. 37гадовы кіроўца Нісану на трасе М10 збіў выбеглага на дарогу лася. Кіроўца ў лякарні жывёліна загінула. На Гомельшчыне ўжо цяпер бітва за будучы ўраджай. Выглядае, што ў першых яе шэрагах не сейбіты і камбайнеры, а міліцыянты. Вось, напрыклад, яны справаздачацца наконт раскрыцця ажно цэлай злачыннай схемы ў Чачэрскім раёне. Там кіроўцы, маўляў, за месяцы вынеслі амаль 580 літраў паліва. Страты дзяржавы больш за 1300 рублёў. Цяпер затрыманым пагражае да 4 гадоў зняволення. Тым часам у Нараўлянскім раёне затрымалі трактарыста, які падрываў эканамічную стабільнасць, выносіў металалом з тэрыторыі прадпрыемства. Шкода каля 800 рублёў. Мужчыну пагражае да 3 гадоў. У Баранавічах 34гадовы дырэктар таварыства з абмежаванай адказнасцю заключаў дагаворы на мантаж сістэмаў каналізацыі, атрымліваў перадаплату, а працу не выконваў. Замест гэтага ён марнаваў грошы на асабістыя патрэбы і выплаты па папярэдніх абавязках. У выніку мужчыну затрымалі. Паводле следства, згаданым чынам ён прысвоіў звыш 120 тысячаў рублёў, атрыманых ад больш як 40 пацярпелых. Пракуратура распачала крымінальную справу за махлярства, небараку пагражае да 12 гадоў пазбаўлення волі. А на вадасховішчы Пагост каля Пінску 2 мужчыны з дапамогаю самаробнага чоўна дасталі ажно 80 кілаграмаў рыбы з загадзя ўстаноўленых сетак і скіраваліся да берага. Аднак там іх затрымалі працаўнікі інспекцыі. Шкоду навакольнаму асяроддзю ацэньваюць больш як на 550 базавых велічыняў. У браканьераў сканфіскавалі човен, аўтамабіль, сеткі і ўвесь улоў. Разглядаюць пытанне аб узбуджэнні крымінальнай справы. Абцяжарвальны фактар браканьерства ў перыяд нерасту рыбы. Расейцы масава афармляюць беларускі від на жыхарства, каб заашчадзіць на аўтамабілях. Прычына ў вялікай розніцы ў кошце размытнення. У Беларусі утылізацыйны збор для фізічных асобаў усяго некалькі сотняў рублёў. У Расіі ж можа дасягаць дзясяткаў тысяч еўраў. Напрыклад, за Chevrolet Equinox жыхарам Расіі давядзецца заплаціць да 15 тысячаў еўраў збору ў залежнасці ад году выпуску аўта, а за BMW X5 ажно больш за 40 тысячаў. Каб абысці гэтыя выдаткі, расейцы і афармляюць ВНЖ ў Беларусі, ды ездзяць машынамі з беларускімі нумарамі. Пасярэднікі ж прапануюць такія паслугі пад ключ. Аднак ужо сёння ў Расіі закрываюць апошнія схемы эканоміі. Пры імпарце аўта з Беларусі пакупніку давядзецца не толькі заплаціць вялізны утылізацыйны збор, але і розніцу ў мыце. Выпадковая і сенсацыйная знаходка каля Віцебску падчас пракладкі водаправоду ў вёсцы Кароўка за Дубровінскага сельсавету, што непадалёк ад Суражу. Камунальнікі дасталі з зямлі старадаўні каменны крыж. На артэфакце даследнікі разабралі імя Герасім Ігнатавіч, аднак кім быў гэты чалавек, пакуль невядома. На крыжы захавалася дата, выбітая старажытнымі кірылічнымі літарамі, што дазваляе аднесці знаходку да 17 стагоддзя. Напярэдадні артэфакт даставілі ў Віцебскі абласны краязнаўчы музей. Для яго транспартавання спатрэбіўся пад'ёмны кран. Меркавана, крыж будзе захоўвацца ў Віцебскай ратушы і стане часткаю музейнай экспазіцыі. Выглядае, што крыж паставілі ўсяго за некалькі дзесяцігоддзяў да так званай невядомай вайны, самага спусташальнага канфлікту ў гісторыі ВКЛ 1664-1667 гадоў. Менавіта тады ўвесь усход Беларусі быў ператвораны ў пустку войскамі расійскага цара Аляксея Раманава, бацькі імператара Пятра I.
Беларусь рыхтуецца да вайны і не, на жаль, тое не першакрасавіцкі жарт. Гэта Лукашенко заявіў падчас нарады паводле вынікаў комплекснай праверкі ўзброеных сілаў. Маўляў, вось вайскоўцаў і паставілі ва ўмовы максімальна набліжаныя да рэальнасці, без зніжак на надвор'е ды час сотняў. Хіба таму беларусы часам траплялі на палігоны хутчэй, чым паспявалі спакаваць рэчы, нярэдка нягледзячы на сур'ёзныя медычныя дыягназы. Выглядае, аднак, што Лукашенко ўсё роўна не надта задаволены вынікамі праверкі. Ну вот, знаете, президенту доложат, не то доложат как надо. Да чего там тут вот мы побегаем, попрыгаем, да все нормально будет, как всегда. Как всегда, мужики, не будет. Не будет. И хочу вас предупредить, почему не будет со мной. Потому что я под вас подстраиваться не намерен. Вы будете подстраиваться под главнокомандующим. Если вы хотите, в будущей войне, не дай бог она будет, остаться живыми. А если мы будем и дальше так продолжать, как некоторые из нас, не только мы живыми не останемся, но и наши подчиненные. Я это вижу по современным боестолкновениям. Як жывуць тыя, хто быццам бы прызначаны абараняць беларусаў, а замест гэтага нярэдка задзеяны ў рэпрэсіях супраць іх. Ды яшчэ зусім невядома, як павядзе сябе пры сапраўдным ваенным канфлікце. Вайсковая частка 3214 унутраных войскаў МУС Беларусі вядомая як адно з ключавых падраздзяленняў спецназу. Пры сумна вядомым Мікалаю Карпянкову яна атрымала асаблівы статус на ўзроўні як падрыхтоўкі, так і забеспячэння. Паводле расследавання нашых калегаў з Deutsche Welle падраздзяленне атрымлівае значна больш рэсурсаў, чым іншыя часткі. На фоне ўдзелу ў задушэнні пратэстаў і затрыманняў апанентам улады забяспечваюць удзельнікам гэтага фармавання сучасную падрыхтоўку і надзвычай багатае харчаванне. За апошні год закуплена сотні кілаграмаў эклераў, тонны тартоў, мармеладу ды іншых прысмакаў, а таксама дзясяткі тысяч літраў соку. Акрамя таго, паведамляецца пра супрацу часткі з інструктарамі ПВК Вагнера. Падраздзяленне фактычна стала сілавым касцяком сістэмы, добра фінансаваным і арыентаваным на ўнутранае прымяненне. Падрабязнасці на belsat.eu. Не проста закрылі, а далі фас прапагандзе, цкаваць людзей, якія гадамі дапамагалі анкахворым дзеткам. Працаўнікам з ліквідаванага служкамі рэжыму дабрачыннага фонду дапамогі анкахворым дзецям Кіндервіта можа пагражаць крымінальная справа. Пра гэта ў эфіры ОНТ заявіў прадстаўнік дэпартаменту фінансавых расследаванняў камітэту дзяржкантролю Юры Кардэмон. Паводле яго, частка сабраных фондам грошай нібыта ішла на асабістыя патрэбы працаўнікоў, у тым ліку на забавы і алкаголь. Ну і куды ж без 2020 года, які ніяк не адпусціць гаспадара таго ж Кардэмона. Паводле чыноўніка з КДК, некаторыя працаўнікі Кіндервіты нібыта бралі ўдзел у паслявыбарчых пратэстах больш як 5гадовай даўніны. Ніякіх доказаў Кардэмон не надаў. У фондзе раней адхілілі ўсе абвінавачванні і настойвалі на поўнай празрыстасці дзейнасці. Там заяўляюць, што рэгулярна публікавалі справаздачы і раскрывалі інфармацыю пра кожны збор. Фонд Кіндервіта быў заснаваны у 2021 ён дапамагаў дзецям з анкалагічнымі захворваннямі. Толькі за апошні год скіраваў на дабрачыннасць амаль 2 мільёны рублёў. Дальнабойнікам давядзецца плаціць больш. Сёння ўступіла ў моц пастанова ўраду аб устанаўленні платы за рэзерваванне даты ўезду ў памежныя пункты пропуску для цяжкавікоў. Сума немалая. Згодна з пастановаю за рэзерваванне даты ўезду ў пункт пропуску для аднаго грузавога аўтамабіля трэба будзе заплаціць 1417,5 рублёў. Пастанова замацоўвае магчымасць рэгістрацыі ў сістэме электроннай чаргі грузавікоў менавіта з прывязкаю да зарэзерваванай даты ўезду, што фактычна фармуе асобны механізм планавання мінання мяжы. Раней магчымасці зарэзерваваць дату ўезду для грузавога транспарту ў сістэме электроннай чаргі не было. Кіроўцы станавіліся ў чаргу ў агульным парадку і аплочвалі толькі рэгістрацыю ды паслугі зонаў чакання. Паводле свежай статыстыкі Белстату, узровень злачыннасці ў Беларусі прыкметна знізіўся. З больш як 87 тысяч злачынстваў у 2021 годзе да каля 64 тысячаў летась. Найбольш істотна зменшыліся крадзяжы, рабаванні і хуліганства. Таксама амаль удвая менш стала забойстваў.
Зніжаецца і колькасць злачынстваў, звязаных з наркотыкамі, але пры гэтым расце вырошчванне наркатычных раслінаў. Падлеткавая злачыннасць выйшла на мінімум. З трывожных тэндэнцыяў махлярства за некалькі гадоў колькасць такіх злачынстваў павялічылася больш як удвая, з амаль 5000 у 2021 да больш як 12700 пазалетась. Акрамя таго, у Беларусі зноў расце хабарніцтва, павелічэнне зафіксавалі ва ўсіх рэгіёнах. Падрабязнасці на belsat.eu. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Заставайцеся з Белсатам, беражыце сябе.